День, паважаныя сябры. Я і мой павучок Славік рады вітаць вас з вялікай падзеі 28-й мінскай міжнароднай кніжнай выстаўкай кірмашом. Мы таксама вітаем вас, дарагія удзельнікі круглага стала. Мы ведаем, што ў гэтай зале сабраліся людзі, якія вельмі любяць кнігу. І больш таго, яны прыкладаюць шмат старанняў, каб кнігу любілі дзеці, каб дзіцячае чытанне захапляла як мага больш нашых юных беларусаў. Я таксама шчырую на ніве беларускай літаратуры і вельмі стараюся, каб кніг было на роднай мове як мага больш. Пра гэта сведчаць і мае дзіцячыя выданні апошніх гадоў. А яшчэ літаральна нядаўна я удзельнічала ў вялікім форуме пісьменніцкім, які праходзіў у онлайн-фармаце у Нацыянальнай акадэмічнай бібліятэцы Нур-Султана. Там пісьменнікі з розных краін гаварылі менавіта пра кнігі на роднай мове, пра значнасць чытання нашых дзяцей менавіта на роднай мове. Таму што з першых крыніц, з першых вытокаў пачынаецца спазнанне чалавекам і таго, як гучыць мова. А як вядома, у мове закладзены ўсе нашы нацыянальныя вартасці. Гэта і наша мінулае, гэта і наша культура, і характар нас, беларусаў. Гавораць у свеце пра тое, што кожны народ павінен ведаць сваю мову, каб не быць чужынцам на сваёй зямлі. І таму мне вельмі прыемна, што літаральна праз некалькі дзён будзе адзначацца вялікае свята – Дзень роднай мовы. Я хачу пажадаць вам наведвання выставы, якая яднае ўсіх нас, як яднае нас і кніга. Хачу пажадаць вам плёну ў працы, добрага настрою і каб тое кніжнае сяброўства, якое мы маем, працягвалася як мага болей і надалей.